канцы 91-го года быў вернуты царкве Петрапаўлаўскі сабор, і прыхаджане Петрапаўлаўскага сабора, сярод якіх былі прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі, якім вельмі хацелася, каб беларушчыны было ў царкве троху, каб нейкія малітвы былі па-беларуску. Вось мы хадзілі сюды ў Петрапаўлаўскі сабор у канцы 91-го года, і так сталася, што якраз на свята Вадохрышча мы былі тут на службе. Сярод нас былі вядомы паэт, а цяпер ужо монах Олег Бембель, цяпер ён брат Мікалая Межыровіцкага манастыра, студэнты, вось, Міхась Арэшкаў, царкоўны такі таксама досыць вядомы дзеяч. Якраз на свята Вадохрышча ўзнікла вось гэтая размова, як нам ўсё ж такі з'яднацца, і прапанова прагучала, канешне, з вуснаў паэта Олега Бембеля: давайте створым братства. Усім спадабалася гэта ідэя, і відаць, што ўжо ў наступную нядзелю пасля гэтага мы зноў жа сабраліся яшчэ больш арганізавана. Да гэтага мы проста стыхійна паміж сабой удзельнічалі ў багаслужэнні, але ўжо тады з наступнага тыдня сталі яшчэ больш арганізавана збірацца, і тады прапанавалі, каб старшынёй братства стаў Мікола Матрунчык, і так усе падтрымалі гэтую прапанову. І з таго часу вось і мы гэтую свядомасць, што мы братства, што мы аб'ядналіся, так і захавалі і трымаемся гэтай свядомасці. Мы знаходзімся ў храме былога свята Петрапаўлаўскага манастыра, які быў пабудаваны ў 1612 годзе. Это пачатак 17 стагоддзя, той час, калі ўсе храмы горада Мінска ўжо перайшлі ў падпарадкаванне уніі. І вось тады праваслаўныя мяшчане, заможныя жыхары горада Мінска, вырашылі пабудаваць на прыватнай зямлі, пабудаваць свой храм. І пры гэтым храме заснаваць манастыр. Будоўля ішла дзесьці ў 1612-1613 годах. І цікава, што для яе узвядзення этой святыні былі запрошаны монахі з Віленскага святадухавага манастыра. Ён, як заснаваны быў праваслаўным, такім і заставаўся да самага канца, хоць перажываў, асабліва ў 18 стагоддзі, нелёгкія часіны. І былі перыяды, калі ўсе вокны ў ім былі выбіты, калі снег трапляў у сярэдзіну, калі былі трэшчыны па ўсіх скляпеннях. Але можна сказаць, што ніколі не зачыняўся да 1930-х гадоў. І ў 1930-е гады ён быў зачынены канчаткова, і тады тут быў склад сялёдкі, скажам так. І нават некаторыя менчукі жартавалі, што гэта спас на сельдзі, на сялёдцы. Сярод братчыкаў былі гісторыкі. Канешне, нас гэта пытанне было для нас вельмі важным, што мы не проста стыхійна сабраліся, што мы з'яўляемся спадкаемцамі традыцыі старажытнай, і не толькі братства 17 стагоддзя, а мы сягнулі далей у гісторыю, ведалі, што ўжо ў 12 стагоддзі нейкія начаткі братства у полацкай епархіі былі, і мы ведалі пра гэта, і таму мы ўжо лічылі, што гэтыя вытокі якраз вядуць, і мы з'яўляемся пераемнікамі аж той старажытнай традыцыі. Трэба сказаць, што за савецкім часам, конечно, тут усё было знішчана, не засталося ніводнай іконы. І таму тут іконы, якія мы бачым сёння, яны в асноўным усе сучасныя, альбо некаторыя 19 стагоддзя, якія прынесеныя прыхажанамі з іншых храмаў. То храм 17 стагоддзя, але фрагменты роспісаў бачым 18 стагоддзя. Это самы старажытны пласт, это раслінны арнамент, які можна пабачыць. І ў пазнейшыя часы ён распісваўся ўжо ў 19 стагоддзі, і нават апошняе такое паднаўленне было ў час Другой сусветнай вайны. Вось эта частка, дарэчы, вось такая падвасняцова зроблена, это ўжо ў час Другой сусветнай вайны паднаўлялася. А зараз рэстаўрацыйная майстэрня пад кіраўніцтвам Фёдора Сарокі ўжо колькі гадоў, можа нават уже, можна сказаць, 10 гадоў вядзе гэты рэстаўрацыю. Прычым у іх вельмі цікавыя, скажам так, прыёмы рэстаўрацыйныя. Яны хочуць захаваць, паказаць усе слаі
жывапісныя, якія засталіся ў гэтым храме, і вось так фрагментамі яны так і пакінуць і стараюцца максімальна не ўмешвацца, не паднаўляць вось гэта ўсё, а толькі закансерваваць і раскрыць тое, што захавалася. У нас это был молитвослов, выдадзены на Беласточине белорусский, и другие это канадский был. Вот это молитвослов нябожчика митрополита Миколая Мацукевича. Вось гэтыя два молитвословчыкі у нас былі, і там якраз трапары на 10-м святам таксама былі па-беларуску. І вось першае, што мы паспрабавалі, яшчэ не ведаючы ні гласаў царкоўных, нічога. Вот адзін з нас, адзін чалавек, які ў кафедральным саборы, якраз ён удзельнічаў у хоры, і ён вот нешта так вот запяваў, і мы услед за ім так старанна намагаліся праспяваць вот гэты трапар хрышчэння Гасподняга па-беларуску. Вот это была першая наша спроба. Але ну, вот такое жаданне было, каб эта беларушчына тут была ў царкве, і што мы вот кожную нядзелю уже пасля богаслужэння заставаліся і пачыналі вось троху спяваць па-беларуску. Тады да нас трапілі вот ноты Гая Пікарда, якія ў Англіі былі выдадзены, вот это беларускі духоўны спевнік. Мы і гэтыя спевы спявалі, і ну, вельмі нам хацелася спяваць у царкве. Калі мы вось уже сапраўды так актыўна сталі працаваць у царкве, спачатку Мікола працаваў у дзяржаўнай установе, у Скарыноўскім цэнтры. Я па адукацыі матэматыкі. Я працавала праграмістам у адной з дзяржаўных устаноў. У мужа гэта было больш, можа, сапраўды звязана з тым, што ну, мужчына-кармелец, ён павінен зарабляць трохі больш, і для яго, канешне, ну, страціць нейкія гарантаваныя грошы, якія на дзяржаўнай гэтай працы атрымліваў. Гэта ну, нейкая адказнасць. І яго не то, што ён там вагаўся, каб сапраўды мы ўжо працавалі і цалкам былі аддадзены гэтай царкоўнай працы, але ну, тут сапраўды не было ніякай магчымасці мець заробак у царкве. Так, бывае сапраўды даволі часта, калі не супадаюць нашыя такія працоўныя графікі, да? Ну, але это кампенсуецца тым асаблівай такой радасцю, калі мы можам разам быць. Вот у гэтыя дні, напрыклад, яна сапраўды пагружана цалкам канферэнцыю, прысвечана Астроўскай. Это ўжо ну, так, апошняя кропка, это ідэя, якая рэалізуецца вось у гэтыя дні, ідэя, якую мы выношвалі ўжо некалькі гадоў. Поэтому, безумоўна, ну, мы ніякіх не маем прэтэнзій і такіх з таго, што мы не можам вот і ў гэтыя дні быць разам. Все роўна яднае ўсё ж такі больш людзей і сям'ю нейкія сэнсы, а не тое, што яны могуць быць ну, там, разам, не разам. Мы абодва з Міколам удзельнічалі ў перанясенні мошчаў віленскіх мучанікаў і вельмі шчыра, канешне ж, сталі ушаноўваць віленскіх мучанікаў Антонія і Еўстафія. Так як бы мы так, думалі, што ну, ўжо двое дзяцей у нас, і слава Богу, і ўсё. І ось нечакана так, ведаеце, на той час трэцяе дзіця гэта ўжо нешта было, гэта было, можна сказаць, вышэй нормаў агульнапрынятых у нас, прынамсі. І гэта і для нас было так вельмі, мы гэта не чакалі і перажывалі, вельмі хваляваліся. Ну, нарадзіўся сын, назвалі яго, ну як яго было назваць, ну, назвалі Антоній. Праз 2 гады у нас яшчэ адзін хлопец нараджаецца, ну ўжо Мікола хуценька пабег і яго запісаў Янам. Ну і праз 3 гады яшчэ адно дзіця, ну это ўжо, ну як ужо так, і то аказаўся хлопчык таксама. Ну вось это хіба не цуд. Боже. Так, і мы яго пахрысцілі ў гонар таксама Еўстафія Віленскага. Так што вось маем такі цуд у сваім жыцці. Пропитывается это, что... Ну,
шліфаваць лепш. Калі прыехалі сюды, быў толькі стары сад. Мы пасадзілі, і ў кожнага было сваё дрэўца. У кагосьці яблыню, у кагосьці груша, вішню. Ну, і ў кожнага была такая адказнасць за сваё дрэва, каб ён сваё даглядаў, паліваў, падкармліваў. Ну, калі это тваё дрэва, дык як бы і твои плады, ты ўжо калі хочаш, з кім ты падзелішся, і калі хочаш, дык не падзелішся, это ўжо як бы ўсё тваё. Семья, вот это оточение, вот там сябры, справа и все, коли оно в гармонии, просто есть вот, ну, такие вот рух худкий, такая есть худкая отдача, есть сапраўды адчуванне, что ты, ну, рушишь на таким уравноваженным, таким здоровым механизме, да. Ну, так что это сапраўды вот эта полнота, такая гармонія ўсіх частак жыцця чалавечага, яна дае значна просто большую аддачу. Можна было б, можа, і ў іншых умовах рабіць без этой гармоніі. Есть розныя выпадкі, есть чалавек самотны, можа, ну, штосьці пісаць, там, рабіць, і таксама ёсць аддача, але это, мне здаецца, это калі ідзе пра справу творчую, такую асабістую, такую экзістэнцыйную, это да. А калі гэта такая супольная, калі трэба, ну, уцягваць розных асобаў, калі трэба, ну, выміраць і адчуваць кантэкст этой ўсяго дзейнасці, дзе існуюць розныя плыні, розныя акалічнасці, то, безумоўна, вот, эта гармонія як найлепей прыдаецца. Наступным таким важным этапом дзейнасці стала выдавецкая уже праца нашага брацтва. Першымі выданнямі сталі ў 93-м годзе беларускі праваслаўны календар на 94-й год і часопіс праваслаўе. Тады ён называўся «Праваслаўе ў Беларусі і ў свеце». І мы бачым, што гэта праца, магчыма, яна яшчэ цяпер не настолькі запатрабаваная актыўна, але гэта праца на будучае, таму што якраз на старонках часопіса праваслаўе выпрацоўваецца як лексіка беларуская, рэлігійная, друкуюцца пераклады богаслужэнняў, пераклады альбо арыгінальныя тэксты на беларускай мове беларускіх багасловаў. Отец Сергій Гардун здзейсніў пераклад божественнай літургіі. З самага пачатку 99-го года уже отец Георгій взяў мітрапаліта благаславенне, што мы будзем служыць спачатку раз у месяц, кожную першую суботу месяца будзем служыць літургію на беларускай мове. Вось. І конечно, вот это, калі уже вот это регулярно такое ўзнікла, ну, такая, як бы уже і неабходнасць служыць літургію, это было, конечно, вот таксама нейкім, ну, пераломным момантам. Спачатку літургія беларуская служылася кожную першую суботу кожнага месяца, але з 2001-2002 года уже вось кожную суботу. Мы ніколі не ставілі мэты прыўнесці нешта ў царкву. Наадварот, напоўніць, можа быць, вот эту беларушчыну, напоўніць духоўнасцю. Ну, гэтай мэце мы і далей служым і стараемся дасягнуць яе.